Здорово. Сегодня 28 липня я ёбала. Учора я не поспел и крышечку забылся. Да, про вот это вот записать нечто, поэтому уже отпрацоўваю сёння. Ну тут пагатоў так, усё яшчэ за 6 ліпня апошнія нейкія асноўныя змены былі, блядь. А, на гэтым тыдні вельмі мала было зроблена. Самая праблема ў мяне цяпер вот з тым, што я перарабляю гэтыя штукі, што раней там я вот рабіла, што ці гульня стартуе зразу ж усё там геймплей, а цяпер мне трэба зрабіць, каб вот гульня стартуе там нейкая мапа, що ось спочатку ми загружаємо мапу, що там мають вот эти вот ворожі ліди загружатися, що яны там мають же бути, ну, не повновартісними, да, що то інакше воно ж поламається, все нахуй. І що ми там натискаємо на ліда, і що там починається некий файт, да, я от запустив Unity, але тут нічого цікавого, наколькі я пам'ятаю, не буде. От тут, опа, ну вот цікаве ёсць, наверное, нахуй не працуе. Яно поламалася. Наколькі я памятаю, мне чамусьці было падумалася, нібыта я паляпшаў вось тут вось іерархію да важнай штукі, ну але не, гэта пэўна было ўжо толькі вось 3 тыдні таму, лол, жах. Ну і так, яно тут парочку версій тому яна працавала нармальна, ну там як нармальна, то вот роўна таксама ўсё выглядала, просто памылак не было. Там типа насамрэч пад капотам спаўніца, типа узровень, там стейджы гэтыя розныя, на кожным стейджы па ворагу, these type of shit. І, ну, карацей, я вось на гэтым устраў, з-за таго, што устраў, атрымоўваецца, даже матывацыі негдзе ўжо рабіць няма, з-за таго, што няма матывацыі рабіць устраю яшчэ больш, з-за таго, што устраю яшчэ больш, яшчэ менш матывацыі. Гэта замкнёнае кола, але, ну, нібыта тут ужо прагрэс парухаўся, да, нешта крышачку прынамсі робіцца. Хаця вот на гэтым тыдні, што ўжо цяпер, спойлер, тут ніхуя не будзе. І фактычна ніхуя. Хоць это ўсё вообще нічого не будзе зроблена па гэтым, па Flying Fellas, бо будзе GMTK Game Jam на гэтым тыдні. Такога я жорстка падрыхтаваўся, я зрабіў одну закладку. Так, ён у вас стартане ўжо ў гэтую сераду і будзе цягнуцца аж на 4 дні. Зачекай, атрымаецца вообще, ну, атрымаецца 5 дзён, увогуле 30-го, ну, до 3-го. Вот так вот жорстка, с 8 p.m. до 8 p.m. так перамоталася. Вось, як і карацей, да, я планую удзельнічаць у вот этом геймджэме, і там ужо паглядзім, я дагэтуль яшчэ не ведаю, на чым менавіта планую рабіць. Наўрад ці гэта будзе Unity, можа гэта будзе нават Godot, VLC. Нешта мяне вот у фрустрацыю ганяе складаныя штукі апошнім часам, і вот неяк мне хочацца все вообще, типа, каб супер простенька, чистенько было. Таму можа реально Godot'ом просто нават на JD-скрыпце, maybe. Будем паглядзець, но пакуль што, да, тут, на жаль, вот не магу я тут часа выкраіць, усё пастаянна вот падстапарылася, але вельмі спадзяюся, што там, не знаю, вот этот геймджэм дасць мне зарад, некая пазітыва і матывацыю дарабляць вот эту хуяціну. І што вось пойдзе от рухнецца з мёртвай кропкі і пойдзе далей прагрэс. Я, до речі, на трындзеў абсолютно ні пра што, вот амаль 5 хвілін. Ну ладно, тут ужо далей дакладна няма што яшчэ трындзець. Все, до наступнага тыдня, ББ.